Дакучае мігрантамі і метазондамі. Узяў у закладнікі фуры, а цяпер яшчэ і абзываецца. Ці можна знайсці больш антылітоўскага палітыка за Лукашэнку? Еўрапейская адукацыя пад забаронай. Чаго рэжым гэтак уз'еўся на ЕГУ? І ўсё змрачнейшыя прагнозы для беларускай эканомікі. Што чакае нас сёлета? Адказ на гэта ды іншыя пытанні шукаем сёння разам. Серада, 15 красавіка, 19 гадзіна. Аб'ектыў. Я, Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Афіцыйны Менска закрывае беларусам апошнюю легальную магчымасць для атрымання незалежнай адукацыі беларусамі. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт, які базуецца ў Вільні, рэжым Лукашэнкі прызнаў экстрэмісцкай арганізацыяй. Што чакае установу і незалежную беларускую адукацыю на агул, а таксама што рабіць прадстаўнікам супольнасці ЕГУ, высвятляў Андрэй Сульжыц. Адукацыя, якую прыраўнялі да экстрэмізму. Вярхоўны суд Беларусі паставіў кропку ў шматгадовым ціску на Еўрапейскі гуманітарны універсітэт, прызнаўшы яго экстрэмісцкай арганізацыяй. Адміністрацыя ВНУ такое рашэнне называе выключна палітычным і заклікае студэнтаў не паддавацца паніцы. ЕГУ – гэта міжнародная эканамічная супольнасць студэнтаў, выкладчыкаў і даследчыкаў, аб'яднаных каштоўнасцямі адкрытага дыялогу, ведаў і свабоды слова. Універсітэт працягвае сваю дзейнасць у адпаведнасці з гэтымі прынцыпамі і застаецца прастораю для адукацыі і развіцця. ЕГУ – унікальны прэцэдэнт у еўрапейскай адукацыйнай прасторы. Задумваўся ён як пляцоўка для свабоднай гуманітарнай думкі, пабудаваны на еўрапейскіх акадэмічных стандартах, а не дзяржаўнай ідэалогіі. Заснаваны ў Менску яшчэ ў 1992-м, універсітэт ужо праз 12 гадоў трапіў пад рэпрэсіі. У 2004-м улады адабралі ліцэнзію, што вымусіла выкладчыкаў і студэнтаў пераехаць у Вільню. Сёння ў ЕГУ навучаецца прыблізна 1500 студэнтаў, і 80% з іх – беларусы. За гады існавання універсітэт скончылі больш за 4000 выпускнікоў. Усе яны могуць трапіць пад удар адразу некалькіх крымінальных артыкулаў, пакаранні паводле якіх прадугледжваюць да 7 гадоў пазбаўлення волі. Улады фактычна крыміналізавалі выкладанне, навучанне, удзел у праектах і супрацу з універсітэтам. Галоўная небяспека, што тут рызыкі не толькі для тых, хто вучыцца, але і для бацькоў. Для бацькоў, якія аплачваюць навучанне, гэта вялікая небяспека ў тым, што гэта могуць разгледзець як фінансаванне экстрэмісцкай арганізацыі. Паводле праваабаронцаў рашэнне суда ўступае ў моц неадкладна, а ўлады могуць пераследаваць нават за дзеянні, здзейсненыя да афіцыйнага прызнання. Да таго ж неўзабаве ЕГУ правядзе дзень адчыненых дзвярэй для абітурыентаў. Аднак, паводле Паўла Церашковіча, новыя рызыкі паўплываюць на колькасць будучых навучэнцаў. Значная частка тых, хто планаваў паступаць в універсітэт, напэўна, будуць выбіраць іншыя варыянты, таму што зразумела, калі хтосьці рызыкне сёння паступаць у ЕГУ, гэта зразумела, што гэта квіток у адзін бок. То бок у той сітуацыі, якая сёння ёсць, вяртанне ўжо немагчымае. Студэнтам, выкладчыкам і актыўным працаўнікам праваабаронцы рэкамендуюць устрымацца ад паездак дадому, выдаліць згадкі пра сувязь з ЕГУ з сацыяльных сетак і не рабіць плацяжоў праз беларускія банкі. Свае рэкамендацыі ў справе бяспекі распрацоўваюць і ў офісе Святланы Ціханаўскай. Андрэй Сульжыц, Белсат. Падобна на тое, што ў Беларусі тэстуюцца блакаванне сеціва на ўзор расійскіх, айчынныя карыстальнікі інтэрнэту скардзяцца на маштабныя праблемы. Гэтак уначы знікае сувязь як пры карыстанні мабільным, гэтак і стацыянарным інтэрнэтам. У прыватнасці няма альбо вельмі павольны доступ да тэлеграму, ютюбу ды іншых платформаў. У сацыяльных сетках выказваюцца падазрэнні, што гэткім чынам рэжым Лукашэнкі тэстуе блакаванне рэсурсаў, напрыклад, Расіі. Іншыя спасылаюцца на рамонтныя працы, што ладзіць Белтэлекам. Зрэшты, у гэткім выпадку няясна, чаму праблемы ўзнікаюць у карыстальнікаў розных платформаў. Усё указвае на тое, што правайдеры праводзяць тэхнічныя выпрабаванні абсталявання DPI, глыбокай інспекцыі пакету. Дакладна так гэта рабілася ў Расіі перад уводам сістэмы ТСПУ, і спачатку пашлі начныя тэсты, калі карыстальнікаў менш рэакцыі на такія борныя, а потым ужо пастаянная фільтрацыя,
І трэба нагадаць, у студзені 25-го года гэта ўжо адбывалася на папярэдні прэзідэнцкіх выбараў. Беларусь тэставала блакіроўку YouTube, TikTok, Telegram і Discord. Афіцыйных каментароў ад дзяржаўных органаў і праваўдараў – 0. За мінулыя сотні Латвія спыніла 108 спробаў незаконнага пераходу мяжы з боку Беларусі. Не спыняюцца парушэнні на мяжы паміж Беларусю і Літвою, а кантрабандныя балоны працягваюць залятаць у паветраную прастору еўразвязу зноўку ж з нашага боку. Тым часам Лукашенка абражае ўжо не толькі беларускі народ, да чаго хтосьці мог ужо нават і прызвычаецца, але і суседзяў, між іншага тых, ад якіх залежыць ягоная эканоміка. Тэму працягне Ірына Драфейчук. Распякаючы чыноўнікаў за няправільнае захоўванне і страту ўгнаення, Лукашенка абразіў літоўцаў. За экспарт змарнаванага можна было б выручыць вялікія грошы, заявіў ён падчас нарады ў Краснаполлі на Магілёўшчыне. И политическая какая выгода. Нос утерли этим лабусом и прочим мудакам. Абразлівую мянушку лабус у савецкі час выкарыстоўвалі для абазначэння літоўцаў. На той жа нарадзе Лукашенка і беларусаў назваў бульбашамі. Бульбаши, бульбу едим там и так далее, но к бульбе надо рыба. Але свой народ абражаць для Лукашэнкі ніколі не было праблемай. Но в последний месяц, я смотрю, наш народец побежал в обменные пункты. Што ж да краінаў, якія Лукашенка лічыць не сяброўскімі, то нават з нацыянальнымі святамі ён традыцыйна віншаваў не ўлады, а народы. 2 месяцы таму віншаванне літоўцаў з днём аднаўлення дзяржавы адзначалася. Беларусь зацікаўленая ў канструктыўным развіцці двухбаковых адносінаў на здаровай аснове з апораю на прынцыпы партнёрства і даверу, дружалюбнасці і павагі. На справе ж раздражненне суседзямі стрымліваць не ўдаецца. Сёння Сейм Літвы ухваліў падаўжэнне да канца 2027 года дзеяння нацыянальных санкцыяў супраць Беларусі і Расіі ў звязку з ваеннай агрэсіяй супраць Украіны. Не можа Беларусь і транспартаваць калійных угнаенняў праз балтыйскія парты, хоць Злучаныя Штаты і знялі санкцыі з калію. Літва ж перад умовамі да перамоваў з Лукашэнкам называе спыненне гібридных атак з боку рэжыму. Адносіны дыпламатычныя, адносіны эканамічныя, адносіны нават паміж грамадзянамі даволі моцна сапсаваныя. Таму ні добрае, ні кепскае, ні хамскае, ні ветлівае захаванне Лукашенка не адаб'ецца на характары гэтых узаемаадносінаў. Пры гэтым, адзначае эксперт, калі неабходна было будаваць нейкія дачыненні з рэжымам, еўрапейскія палітыкі не звярталі ўвагі на абразлівыя выказванні Лукашэнкі. Ірына Драфейчук, Белсат. Надзвычайная для сучаснай Беларусі падзея. Дольнікі і ўласнікі кватэраў у Менск-свеце задзіночыліся, каб падаць калектыўны пазоў супраць забудоўніка Дубай Інвестмент. Той узводзіць цэлыя кварталы ў Менск-свеце і ўваходзіць у будаўнічую імперыю скандальна вядомых сербскіх братоў Карычаў. Ініцыявала пазоў грамадскае аб'яднанне «На баку права», якое абараняе інтарэсы дольнікаў і ўласнікаў кватэраў. Патрабаванне скампенсаваць маральную шкоду, з якой менавіта нагоды не ўдакладняецца. Далучыцца да пазову могуць усе пацярпелыя дольнікі і ўласнікі памяшкання ў гэтым комплексе. Для гэтага трэба падаць заяву ў суд Першамайскага раёну Менску да 8 траўня 26 года. Справа унікальная для Беларусі тым, што раней канфлікты паміж дольнікамі і забудоўнікамі развязваліся ў індывідуальным парадку. Браты Карычы вядомыя цеснымі сувязямі з сям'ёй Лукашэнкаў. Ім на ільготных умовах далі зямлю ў цэнтры Менску пад шматлікія інвестыцыйныя праекты. І звернемся яшчэ раз да трагедыі, што адбылася напярэдадні пад Менскам. Нагадаю, учора каля вёскі Азярцо разбіўся мотадельтаплан «Фрэгат». Загінулі 2 чалавекі, у тым ліку дасведчаны пілот, інструктар аэраклубу «Авіа Менск» Руслан Іваноў. Што вядома пра крушэнне і чаму палёт скончыўся катастрофаю, высвятляем у наступным матэрыяле.
Крушэнне адбылося днём 14 красавіка непадалёк ад музею народнай архітэктуры ў Строчыцах. Мотадельтаплан упаў у канцы ўзлётнай паласы каля старога млына. Паводле папярэдняй інфармацыі, 45-гадовы пілот не справіўся з кіраваннем. На борце была таксама 26-гадовая пасажырка. Абое загінулі на месцы. Відавочцы распавядаюць, што пасля ўзлёту апарат раптоўна пачаў рэзка зніжацца і ўпаў. На месцы працавалі следчыя і эксперты. Дакладныя прычыны трагедыі высвятляюцца. У соцсетках блізкі сябра загінулага Руслана шоумен Сергей Лапкоўскі. У мінулым яны разам гралі ў гурце «Цвет алоэ». Сцвярджае, што прычынаю катастрофы мог стацца моцны вецер. Ён быў дасведчаным пілотам. Паводле інфармацыі ад ягонага брата, пры ўзлёце дельтаплан трапіў у няправільны паветраны поток. Заламалася крыло, і яны ўпалі. Пры гэтым блізкія Руслана зняпраўджваюць чуткі, маўляў, пілот быў непрышпіленым, і таму мужчына выпаў з дельтаплана. Яшчэ летась Іваноў сам распавядаў пра сваю справу. Маўляў, мотадельтаплан – гэта не проста тэхніка, а эмоцыі і адчуванне свабоды. Как мы говорим, самолет возит тело, а мотодельтаплан возит душу. Руслан Іваноў марыў стаць пілотам з дзяцінства, але спачатку абраў іншы шлях. Больш за 15 гадоў выступаў як музыка ў папулярным гурце «Цвет алоэ». Пазней ён усё ж атрымаў камерцыйную ліцэнзію пілота. Разам з сябрам Руслан стварыў клуб «Авіаменск» – праект з палётамі на мотадельтапланах, гірапланах і паветраных шарах, што зрабіўся адзіною такой пляцоўкаю каля сталіцы. Менавіта ў гэтае месца, каля вёскі Азярцо, людзі часта прыходзілі паводле падарунковых сертыфікатаў, каб, магчыма, упершыню узляцець у неба. Цяпер, паводле медыяў, палёты прыпыненыя на нявызначаны тэрмін. Пасля трагедыі зноў загучалі пытанні пра бяспеку такіх палётаў. Падобнае ўжо адбывалася ў Беларусі ў 2023 годзе. Пад Вілейкаю таксама разбіўся дельтаплан, і тады таксама загінулі 2 асобы. Пакуль следства ў Азярцы працягваецца, і галоўнае пытанне – што менавіта прывяло да трагедыі? Алесь Залеўскі, Павел Алейнікаў, Белсат. Расія эвакуявала з Ірану 81 грамадзяніна Беларусі, якія працавалі на Бужэкраўскай атамнай электрастанцыі. Пра гэта заявіў консул РФ у Ісфахане Андрэй Жильцоў. Усяго Расія эвакуявала 632 чалавекі сваіх і замежных грамадзянаў. Акрамя беларусаў са станцыі вывезлі грамадзянаў Таджыкістану, Арменіі, Узбекістану, Казахстану і Украіны. Эвакуацыя спецыялістаў з АЭС, якая была пабудаваная, абслугоўваецца і падтрымліваецца дзяржкарпарацыяй «Росатам», пачалася пасля эскалацыі канфлікту на Блізкім Усходзе. Рэгіён размяшчэння АЭС тройчы трапляў пад абстрэлы амерыканскіх і ізраільскіх вайскоўцаў у сакавіку і аднойчы ў красавіку. Шпіёнаманія вакол Беларусі. Адразу ў некалькіх краінах распачаліся справы аб магчымай датычнасці да спецслужбаў Лукашэнкі. У Малдове былога намесніка дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Александру Белана завочна асудзілі на 1,5 года пазбаўлення волі за разгалашэнне дзяржаўнай таямніцы. Ён прызнаў віну і цяпер пад хатнім арыштам у Румыніі. Паводле версіі следства, Белан перадаваў сакрэтныя звесткі КДБ, а затым гэта інфармацыя трапляла да спецслужбаў Расіі. У Літве Клайпецкі акруговы суд прызнаў Миндаўгаса Януйціса і Тацяну Бялецкую вінаватымі ў шпіянажы на карысць Беларусі. Януйцісу ён прысудзіў 7 гадоў пазбаўлення волі, а Бялецкай 6,5 гадоў зняволення. А ва ўкраіне затрымалі інфарматарку ФСБ Расіі, якая паводле версіі СБУ карэктавала ракетна-дронавыя атакі расійскіх войскаў па Краматорску. Жанчына, маўляў, трапіла ў поле зроку расійскіх спецслужбаў, калі ездзіла ў Беларусь на пачатку поўнамаштабнай вайны. Даходы беларусаў растуць больш павольна, чым летась, сведчыць Белстат. Гэтак у лютым сярэдні рост рэальных даходаў прыраўняўся да росту цэн. Падае таксама рэнтабельнасць прадукаванай айчыннымі прадпрыемствамі прадукцыі. Тым часам Міжнародны валютны фонд апублікаваў песімістычны прагноз што да росту беларускай эканомікі ў цэлым. Падрабязней Юлія Цяльпук. Гэта бег з сярэдняю хуткасцю 12,5 км на гадзіну, а гэта 7,5 км. Тое самае, толькі ў адсотках адбылося з ростам даходаў беларусаў у студзені-лютым. Паводле Белстату яны ўсё яшчэ растуць, але на 5% павольней, чым у першыя месяцы летась. Урад запланаваў гадавы рост на ўзроўні ніжэй 5%.
рост заработных плат, доходов населения замедлился и, скорее всего, еще замедлится. Это связано, опять-таки, с возможностями самой экономики. То есть динамика ВВП уже не такая, далеко не такая активная, как год назад она была. Міжнародны валютны фонд у красавіцкай справаздачы знізіў сёлетні прагноз росту беларускага ВУП да 1,2%. З аналітыкі вынікае, што прычыны – гэта дэфіцыт рабочай сілы, нізкая прадукцыйнасць працы і ўплыў расійскай эканомікі. Белстатус косна пацвердзіў, рэнтабельнасць тавараў работы паслуг айчынных прадпрыемстваў падае на працягу 2 месяцаў. Летась у студзені-лютым было 7,3%, сёлета 6%. Гэта значыць, што доля імпарту расце. Набываючы умоўна лядоўню Bosch замест Атланту, спажывец падтрымлівае эканоміку Нямецчыны, а не Беларусі. Паводле Настасі Лузгіной паўплывае на ВУП і крызіс на Блізкім Усходзе. Это повлияет на возможности белорусской экономики продавать свою продукцию на внешних рынках. Хотя нужно сказать, что, например, для России МВФ чуть-чуть улучшил показатели. Не сильно, но все-таки улучшил за счет того, что цены на нефть повысились. Безусловно, для России это положительный фактор. У кароткатэрміновай перспектыве Беларусь можа выйграць ад росту сусветных цен на нафту. Урад сёння заднім числом 1 красавіка увёў 5% мыта на вываз нафтапрадуктаў, што дазволіць Менску папоўніць бюджэт. Юлія Цельпук, Белсат. Роўна 83 гады таму, 15 красавіка 1943 года савецкія партызаны спалілі вёску Дражну Старадароўскага раёну. Агулам бандыты знішчылі тады 37 хатаў і забілі 25 асобаў, у тым ліку 15 жанчын і дзяцей. А ніводны злачынца, аднак, гэтак і не быў пакараны. У 2008 годзе людзі пастанавілі ушанаваць памяць ахвяраў і ўсталявалі каля каталіцкіх могілак памятны крыж. Аднак яго хутка знеслі лукашэнкавыя ўлады. Пры гэтым толькі ў Старадароўскім раёне больш за 90 помнікаў, прысвечаных вайне, у тым ліку усталяваных у гонар савецкіх партызанаў. Чаму так адбываецца, што за праўду пра злачынства партызан сёння караюць людзей, таму што на гэтым грунтуецца сённяшняя ідэалогія рэжыму Лукашэнкі. Па сутнасці ён проста зрабіў паўтор савецкай ідэалогіі, якая так уласна і грунтавалася на савецкіх партызанах як героях, якая прасоўвала савецкіх партызан як герояў. Жоўты ўзровень небяспекі ў Беларусі абвешчаны на заўтра, 16 красавіка. Белгідрамет папярэджвае пра магчымыя навальніцы. Тэмпература ўначы ад 4 да 10 градусаў цяпла. Удзень паветра прагрэецца да 9-15, а на поўдні краіны да 18 градусаў. Тым часам ратавальнікі на водах падзяліліся веснавым відэа з маладою казуляю. Жывёліна не толькі хутка бегае, але і добра плавае. Без каментара. У аб'ектыве на сёння ўсё, болей навіна ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую сёння правядзе Анастасія Русецкая. Ну, а я вернуся ў эфір крыху пазней, а 8:30 праграма «Чалы да рэчы». Наста? Вітаю, спадарства. Стварыць вызвольную армію, вярнуць беларусаў дадому, дэмантаваць дыктатуру. Такія амбітныя мэты ставяць перад сабой удзельнікі нашага перадвыбарчага вечару. Сёння серада, гэта значыць, што ў студыі Белсат час на спецыяльны праект, прысвечаны выбарам у каардынацыйную раду. Выбары новага 4-га складу беларускага протапарламенту ў выгнанні маюць адбыцца з 11 да 17 траўня. Хто з палітыкаў, што балатуюцца ў каардынацыйную раду, прыйдуць сёння? Даведаецеся праз імгненне.
Шановнае спадарства, гэта адмысловы праект Белсату, прысвечаны выбарам у каардынацыйную раду. На працягу бліжэйшых тыдняў кожную сераду запрашаем да нас у студыю прадстаўнікоў выбарчых спісаў, каб вы маглі бліжэй пазнаёміцца з прапановамі камандаў. З якімі ідэямі яны ідуць на выбары і як бачаць ролю каардынацыйнай рады. У апошні дзень перад пачаткам галасавання ў эфіру Белсату адбудуцца вялікія перадвыбарчыя дэбаты з удзелам прадстаўнікоў усіх 9 спісаў. Галасаванне, нагадаю, распачнецца 11 траўня і працягнецца тыдзень. Перад пачаткам размовы з нашымі сённяшнімі гасцямі коратка згадаем, для чаго стваралася каардынацыйная рада і як яна працуе цяпер. Каардынацыйная рада – гэта калектыўны прадстаўнічы орган дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, створаны ў адказ на палітычны крызіс 2020 года. Рада паўстала 14 жніўня праз 5 дзён пасля прэзідэнцкіх выбараў з мэтаю мірнага трансферу ўлады і аднаўлення законнасці. У першым статуце з'явіліся і іншыя мэты – пераадоленне палітычнага крызісу, дасягнення згоды ў грамадстве і ўстанаўлення дэмакратыі. Сябры прэзідыуму першага складу каардынацыйнай рады былі затрыманыя або праз пагрозу затрымання былі вымушаныя з'ехаць за мяжу. У 2022 годзе КР перазапусцілі ў эміграцыі. Выборы другога складу не былі ўсеагульныя. Праходзілі паводле складанай схемы. Узяць удзел у выбарах трэцяга склікання здолелі ўсе ахвочыя. Галоўным дасягненнем каардынацыйнай рады на гэты час спікер трэцяга склікання Артём Брухан лічыць юрыдычную фіксацыю адказнасці рэжыму Лукашэнкі за акт агрэсіі супраць Украіны. Адпаведную праўку ўнеслі ў рэзалюцыю парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Іншыя дасягненні рады паводле Брухана таксама засяроджаныя на міжнароднай працы. Гэта і сёлетні ўдзел у парламенцкай асамблеі АБСЕ і люксембургскія рашэнні 2024 года, якія паспрыялі легалізацыі беларусаў у розных краінах і выдача больш як 100 гуманітарных візаў ды іншыя. Пры гэтым радзе так і не ўдалося дасягнуць сваіх першасных мэтаў – пераадолець палітычны крызіс у Беларусі, забяспечыць згоду ў грамадстве, аднавіць законнасць і забяспечыць мірны трансфер улады. Каардынацыйная рада працягвае дзейнасць у выгнанні. Артём Брухан нагадвае, што Сейм Польшчы прызнаў КР легітымным прадстаўнічым парламентам Беларусі на эміграцыі, а Еўрапарламент прызнаў раду прадстаўніком дэмакратычнай часткі беларускага грамадства. Ужо 11-17 траўня маюць адбыцца выбары 4-го складу беларускага протапарламенту ў выгнанні. На 80 мандатаў прэтэндуюць 174 асобы з 9 спісаў. З іхнымі праграмамі можна азнаёміцца на сайце trislany.com. Галасаванне пройдзе ў онлайн-фармаце. Узяць удзел здолеюць усе паўнагадовыя грамадзяне Беларусі, незалежна ад месца перабывання. І спадарства сённяшнія госці гэта, вітайце, Геннадзь Манько, спіс нумар 4, рух «Воля». Добрый вечар. Лізавета Пракопчык, спіс нумар 6, наступ. Вітаю. Вітаю. А таксама з намі на відэасувязі сёння Сергей Макар, спіс нумар 7, закон і правапарадак. Добрый вечар. Добрый вечер всем. Таксама спадарства падчас нашага эфіру адкрыта онлайн-галасавання. Мы пытаемся не пра ваш выбар і не пра падтрымку, а пра ўражанне ад сённяшняй размовы. Чый выступ найбольш пераканаўчы? Калі ласка, дарагія гледачы, галасуйце цягам нашага эфіру. Ну, адпаведна, і пытанне наша, чый выступ найбольш пераканаўчы? А пачнем мы таксама з прэзентацыяў спісаў. Нагадаю, што мае пытанні, а таксама адказы будуць ісці ў парадку нумароў выбарчых спісаў, то бок 4, 6, 7. Так, як вы атрымалі пры лёсаванні. Прашу прытрымлівацца гэтага парадку, а таксама адведзенага часу на пытанні. Гэта будзе зразумела па гукавым сігнале, які мы будзем чуць, што час ваш заканчваецца, і такім чынам будзем захоўваць роўныя умовы. Пачнем з прэзентацыі выбарчых спісаў. Гледачам насамрэч важна зразумець, чаму вы ідзеце на гэтыя выбары і якія задачы перад сабой ставіце. У кожнага з вас на прэзентацыю будзе 2 хвіліны, каб сфармуляваць сваю пазіцыю, і так, як узгадвала, апошнія секунды будуць адлічаны гукавым сігналам. Калі ласка, першы зварот да выбарнікаў. Геннадзь Манько,
спіс нумар 4 рух воля, вашыя 2 хвіліны. Дякую, приветствую всех. Геннадий Манько, рух воля, спис номер 4. Я хочу начать с того, что само название «Рух воля», оно закладывает в себе семантическое понятие, что такое рух воля на самом деле, почему он и что, какие цели перед собой ставит. Рух – это вообще движение, это динамика, а воля – это не просто воля, свобода и независимость, это гораздо большее понятие, это, скажем так, воля к победе, это такой стержень, который дает возможность бороться и не сдаваться и достигать своих целей. Поэтому наш рух воля для себя ставит конкретные цели, и мы считаем, что мы являемся тем органом, для которого главное действие. Чтобы понимать, кто мы такие, что мы представляем, почему мы идем, надо понять главное, что для нас важно очень то, что говорил наш белорусский классик, что людьми зваться и не быть скотом в первую очередь, да, скажем так. И второе, для нас очень важно, главное быть, а не казаться. Нам не нужны внешние атрибуты вообще и красивые картинки, которые не соответствуют реальности. Значит, из кого мы состоим? Кто эти люди? У нас на сегодняшний день сложился очень широкий диапазон людей, которые представляют разные направления, разные движения и объединяет достаточно разных людей, но объединенных одной целью. Одна цель – это освобождение Беларуси, свободная независимая Беларусь. Белорусская Беларусь, ну, независимо от того, что я сейчас говорю на русской мове, 100% нашего коллектива размовляет на белорусской мове. Вот, поэтому для нас очень важно, чтобы Беларусь оставалась белорусской, освободить ее от вот этого режима, который захватил Беларусь и удерживает ее незаконно, плюс вот это влияние, под которым находится, это режим Путина, который влияет и направляет, скажем, деятельность Лукашенко во многом. Самое главное, кто наши люди. Наши люди настолько разные. Среди нас есть люди, которые от простых предпринимателей выросли до предпринимателей, которые управляли процессами, где составляли трудовые коллективы сотни людей, имели несколько фабрик. У нас есть среди нас люди, которые уже сейчас в изгнании смогли построить школы. Ну, Геннадий, это насамрэч уже скончились ваши 2 хвилины. Да, не было ж звука, чтобы... Не ведаю, з якой причины, магчыма, не было чуваць, але спадзяюся, што цягам эфіра выправіцца гэты момант, і ўсё ж такі будзе чуваць гэты сігнал. Тым не менш, людзьмі звацца, кажа Геннадий Манько, прадстаўнік спісу нумар 4 рух воля. Мы перадаем слова Лизавета Прокопчык, спіс нумар 6, наступ. Спадарня Лизавета, калі ласка, чаму вы балатуецеся у выбары у координацыйную раду і якія задачи ставіце перед собой? Добрый день, Геннадий, добрый день, Андрей. Галоўная мэта, чаму я удзельнічаю агулам у дэмакратычным руху і чаму наступ удзельнічаю у дэмакратычным руху, гэта набліжэнне зменаў. І зменаў, канешне, пажадана пазітыўных, і пажадана, каб гэтыя змены былі дасягнутыя ўсё ж такі праз дзеянне, а не праз простае чаканне і праз нейкія здарэнні. І гэтая мэта нас трымае разам, гэтая мэта трымае нас у гэтым руху. Праграма наступу і галоўнае, на чым яна будуецца, гэта прытрымка ідэі рэальнай палітыкі, не палітыкі нейкіх громкіх заяваў і не палітыкі дзеля палітыкі. Мы лічым, што КР моцна ўплывае на сённяшні стан дэмакратычнага руху, на сённяшні стан беларусаў агулам, як у выгнанні, так і у Беларусі. Для этого ёсць просты прыклад. Ёсць прыклад дзейнасці наступу, які агулам 8 чалавек змагаліся з усёй польскай бюракратыяй, з усім польскім бюракратычным апаратам за тое, каб палепшыць жыццё беларусаў падчас змены заканадаўства аб іншаземцах. Ёсць прыклад уплыву фракцый беларусы, якія знайшлі спосаб
прасцей рабіць, напрыклад, запрашэнні для беларусаў у Польшчу ад імя тых беларусаў, якія тут маюць статус, напрыклад, міжнароднай аховы альбо уходцы. Ёсць і ўплыў астатніх фракцый, напрыклад, коалиции большасці, коалиции «Латушкі рук за свабоду», блока «Воля», еўрапейскага выбара. Як бы я да яго не ставілася, так, я лічу, што ён хутчэй у горшы бок уплывае, але гэта ўплыў, і ён уплывае значна на ўсіх беларусаў. Я думаю, што цягам сённяшніх адказаў на пытанні мы шмат яшчэ даведаемся, чаму трэба галасаваць агулам на выбарах у Координацыйную раду і чаму мае сэнс галасаваць толькі за наступ. Так, дзякуй, што уклаліся ў 2 хвіліны. Дзеянні, а не чаканні, кажа Лізавета Пракопчык. А мы пераходзім да наступнага нашага госця. Сергей Макар, спіс нумар 7, закон і правапарадак. Спадар Сергей, цяпер вашыя 2 хвіліны, каб сфармуляваць сваю пазіцыю. Чаму балатуецеся і якія задачы ставіце перад сабой? Добрый день всем еще раз. Сергей Макар, список номер 7, закон и правопорядок. Наш фундамент – честь, справедливость, республика. Мы офицеры и гражданские активисты. Верные присяге народу Беларуси, а не режиму, насильственно удерживающему власть. Мы объединились, чтобы вернуть в нашу страну закон, достоинство и безопасность. Главная цель – это возвращение правового государства. В этом, кстати, наши дают. Наш приоритет – ликвидация последствий насильственного захвата власти путем очередной фальсификации выборов 2020 года и восстановления суверенитета Беларуси. То есть это как бы всем понятно, и все за это борются и переживают. Демонтаж диктатуры, защита суверенитета от гибридной аннексии РФ, о чем сказал мой собеседник, между прочим. Региональная солидарность, поддержка Украины в ее стремлении к миру и сохранению территориальной целостности. Правосудие и справедливость. Мы не ищем мести, мы требуем справедливости. Международный трибунал, неотвратимость наказания, люстрация и очищение, реабилитация и компенсация. Реформа силового блока, от карателей к защитникам. Мы знаем, как устроена система, и знаем, как ее исправить. Деполитизация, гражданский контроль, прозрачный бюджет, сервис, а не насилие, трансформация МВД, государственное устройство, власть под контролем. Мы выступаем за системные изменения, исключающие появление нового диктатора. Это очень важно, кстати. Парламентская республика, сменяемость и подотчетность лидера, прозрачная оппозиция, реформа Координационного совета. Безопасность и солидарность сегодня. Мы действуем сейчас и не дожидаемся часа Х. Защита диаспоры, безопасность белорусов в эмиграции, план перемога, модернизация и резерв. Спадар Сергей, дзякуем, на гэтым выйшаў час. Дзякуем за прэзентацыю таксама вашага спісу. Вось, спадарства, мы пачулі ад прадстаўнікоў 3 спісаў, якія сёння ў нас у студыі, праграмныя заявы, а я прапаную цяпер ад ідэяў і планаў, якія мы пачулі, перайсці да практыкі. Што значыць практыка? Гэта ўплыў, натуральна, на жыццё звычайных беларусаў. Праз Координацыйную раду тут і цяпер што можна зрабіць? На адказ у вас таксама будзе 2 хвіліны, і маё першае пытанне да спадара Геннадзя Манько, гэта спіс нумар 4, нагадаю, рух «Воля». Спадар Геннадзь, задачай нумар 1 у цяперашняй праграме, зрэшты, як і ў 2024 годзе, вы называеце стварэнне беларускай вызвольнай арміі з мэтай дэакупацыя Беларусі. Растлумачце, калі ласка, як менавіта праца ў Координацыйнай радзе дапамагае набліжаць гэтую мэту і як гэта ўплывае на жыццё звычайных беларусаў тут і цяпер. Ці можна гэтым зацікавіць? Калі ласка, 2 хвіліны. Так, доброе запытание. Глядите, я вам не сказал самое главное, что наш основной костяк это составляют как раз бывшие или действующие бойцы полка Костуся Калиновского, те люди, которые еще начиная с 2014 года сделали для себя выбор, и те, которые организовали первую тактическую роту Беларусь, те, которые на сегодняшний день служат и борются за нашу и вашу свободу с российской навалой в Украине. Поэтому мы основной для себя задачей ставим вот этот вопрос. Почему Координационная рада?
Координационная рада – это та площадка, которая на сегодняшний день, с учетом ее признания в определенных структурах европейских или там семьи Польши, дает возможность донести нашу информацию. На сегодняшний день сложилась такая ситуация в Евросоюзе в связи с происходящим в мире, что при социологических исследованиях, которые произошли там в 2024-2025 году в Германии и в других странах Евросоюза, у них возник большой очень провал по тем людям, которые готовы с оружием в руках защищать на момент агрессии свою родину. Этот процент очень разнится, поэтому на сегодняшний день очень складывается удобная, хорошая ситуация, когда белорусы, выехавшие на сегодняшний день, опять же, по данным Евростата, за 25 год нас уже больше 1 125 000, плюс 25 тысяч, которые получили международную защиту. То есть среди этих людей примерно 85% у мужчин, они имеют свой опыт службы в белорусской армии, они имеют военную учетную специальность, и этим самым являются очень хорошей, качественной такой базой для решения вопроса в Европе. В Европе провал с личным составом, и мы можем это использовать. Это, я говорю сейчас, для кого-то может звучит совершенно там необыкновенно, но я вам скажу так, в 2014 году, когда начались боевые действия в Украине, Украине не давали даже простые элементарные вещи, там ПЗРК, ПТРК, Стингера там, и другие орудия. На сегодняшний день уже дают и Патриот, и самолеты F-15, и все это расширилось до такой степени, что ни для кого не секрет. 800 миллиардов выделила Европа на вооружение сейчас. То есть полностью идет перепланировка, и я думаю, что эта тема будет актуальна в ближайший год-два. В связи с этими событиями в мире, с Трампом, с Ираном и все прочее. Дзякуй за адказ. Пераходзім да наступнага нашага госця. Гэта Елізавета Пракопчык, спіс нумар 6, наступ. Галоўнай мэтай спіс наступ называе вяртанне беларусам і беларускам правоў. У тым ліку права жыць у сябе ўдома і ўдзельнічаць у палітычным жыцці краіны. Як мы ведаем, гэтае права для многіх беларусаў сёння недасягальнае. Права жыць дома недасягальная для тых, хто жыве ў вымушанай эміграцыі, а ўдзел у палітычным жыцці недасягальны для тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны. Скажыце, калі ласка, як вы праз працу ў каардынацыйнай радзе збіраецеся ўплываць на гэтую сітуацыю ўжо цяпер? Што канкрэтнага ад каардынацыйнай рады людзі могуць адчуць сёння, а не ў будучыні? Дзякуй за пытанне. Канешне, мэта вельмі амбіцыйная, мы гэта даволі шчыра прызнаем, і мы не ўпэўненыя, што мы зможам яе дасягнуць да канца гэтай кадэнцыі за 2 гады, але мы будзем дакладна прыкладаць усе намаганні. Вяртанне Беларусі беларусам і беларускам – гэта, напэўна, мэта, з якой я змагаюся з аўтарытарнай агулам структурай з 18 гадоў. Я люблю адчуваць дом, я люблю думаць пра то, як я вярнуся да Беларусі. Я думаю, што шмат якія беларусы і беларускі аб гэтым мараць. Зараз мы бачым, што праз працэсы перамоўныя, якія адбываюцца з боку адміністрацыі новай Злучаных Штатаў Амерыкі, мы бачым, што хоць бы тыя людзі, якія былі ўнутры Беларусі, і тыя людзі, якія знаходзіліся у турмах, яны змаглі выйсці. Так, спачатку гэта было звязана яшчэ і з прымусовай эміграцыяй. Зараз мы бачым, што ўжо трошкі іншыя пайшлі працэсы, і людзі могуць заставацца ў Беларусі. І мы спадзяемся, што праз вось такія дыпламатычныя захады, але гэта мусяць быць не проста дыпламатычныя захады нейкіх іншаземных прадстаўнікоў. Гэта мусіць быць заўсёды з як мінімум улічэннем меркавання беларусаў, якія зараз змагаюцца за Беларусь. І якраз такі гэтага зараз не хапае. Не хапае прызнання дэмакратычнымі сіламі адказнасці за тое, што адбываецца, і адказнасці за агулам усе дзеянні, якія адбыліся пасля 2020 года, адбываюцца проста зараз. І за тое якраз, што 5 гадоў амаль нічога не адбывалася проста ў гэтым кірунку. І я б хацела яшчэ раз паўтарыць, так, можа, зараз дэмакратычныя сілы больш працуюць на тое, каб палепшыць жыццё беларусаў у замежжы, але гэта робіцца якраз проста як частка палітычнай адказнасці за тую сітуацыю, якая склалася для тых шматлікіх беларусаў, якія пайшлі за намі ў 2020 годзе. І мы, праўда, хочам палепшыць
умовы іх знаходжання тут, таму што вось бачым, што гэта частка нашай адказнасці. Дзякуй, амаль уклаліся ў 2 хвіліны. І маё наступнае пытанне да спадара Сергея. Сергей Макар, спіс нумар 7, закон і правапарадак. Спадар Сергей, у праграме вашага спісу галоўнай мэтай з'яўляецца вяртанне прававой дзяржавы. Вы робіце стаўку на адказнасць за злачынствы, на інстытуты, каб Беларусь не вярнулася да новай дыктатуры. Але многія беларусы сёння не разумеюць, якім чынам Каардынацыйная рада можа ўплываць на іх жыццё не ў тэорыі, а на практыцы. Як вы праз сваю працу ў Каардынацыйнай радзе збіраецеся зрабіць гэтыя мэты адчувальнымі для людзей ужо цяпер? Сейчас очень важно дать белорусам шанс осознать о том, что жизнь в правовом государстве гораздо лучше, нежели при диктатуре. Я думаю, все, кто сейчас находится в вынужденной эмиграции, это понимают. Соответственно, Польша, соответственно, Литва, Германия, Чехия, другие страны Европейского Союза, которые помогают и поддерживают белорусов, которые осознают белорусскую проблему, они как раз и показывают тот пример, как можно жить в демократическом обществе, в правовом государстве, не опасаясь за какие-то преследования себя лично, за какие-то высказывания, за преследования семьи, родственников, за какие-то ограничения и другие воздействия, которые диктатура использует против белорусов. Почему это важно? Потому что мы, которые отдали службе по 19, по 18 лет, по 15 лет некоторые, мы понимаем, что такое закон и как важно соблюдать этот закон. И что касается Координационной рады, в частности, и почему мы так претендуем на то, чтобы Координационная рада именно занималась рассмотрением вот этого важнейшего вопроса о возвращении Беларуси в правовое русло, как правовое государство, как европейское государство, как независимое и свободное. Это очень важно. И Координационная рада, она непосредственно способствует реализации этого решения, потому что люди выбраны народом, они представляют своего избирателя. Они могут представлять своего избирателя на международной арене в других государствах. Сейчас есть хорошие контакты в Литве, Польше, в других государствах. Поэтому Координационная рада будет непосредственно позитивно влиять на то, чтобы мы добились исполнения нашей главной цели – возвращения Беларуси как правового государства на международную арену. Спасибо. Дзякуй. І цяпер мы з вами пераходзім далей. Гэта блок узаемных пытанняў. Але перад гэтым блокам я нагадаю спадарства, што в чаце нашай трансляцыі традыцыйна ёсць апытанне, а сёння мы задаем пытанне вам, чый выступ найбольш пераканаўчы. Мы маем папярэднія вынікі, але яны пакуль застануцца ў сакрэце для нашых удзельнікаў. Я заклікаю далей галасаваць. Нагадваю, што гэта ананімна і бяспечна. Ну а мы працягнем наш эфір. І цяпер блок перакрыжавальных узаемных пытанняў, калі адзін адному вы зможаце задаць пытанне. На тое, каб сфармуляваць сваё пытанне, вы маеце 30 секунд, а на тое, каб адказаць, 1,5 хвіліны. Таксама будзе гукавы сігнал сведчыць пра заканчэнне часу. Таму, калі ласка, прытрымлівайцеся. І пачнем з Геннадия Манько. Калі ласка, Геннадий Манько, ваше пытанне да Лизаветы Прокопчик. Так, Лизавета, мы с вами являемся коллегами, оба являемся членами Координационной рады. Вы вице-спикер. Я вам хочу задать такой вопрос. Считаете ли вы, что режим Лукашенко и Путина работает активно очень по членам Координационного совета, во-первых. Во-вторых, как вы видите, мы можем этому противостоять. И третье, что вы для этого делаете? Ну, как бы один вопрос такой. Так, дякую. Спасибо.
Я не могу казаць за рэжым, не ведаю, будь сюда, так, мне з ФСБ, падаецца, яшчэ ніхто не пісаў, ва ўсялякім разе не казалі, што яны з ФСБ, але з КДБ відавочна так, і сябрам і сяброўкам нашай фракцыі актыўна прапануюць ці то супрацу, ці то проста паразмаўляць. Канешне ж, мы выступаем супраць супрацы, але калі мы кажам пра агулам супрацу з рэжымам Лукашэнкі, так, не з спецслужбамі, я маю на ўвазе тут ужо адміністратыўныя, так, нейкі, напрыклад, круглы стол, тут мы выступаем, канешне ж, за, і гэта, мы лічым, можа быць, напрыклад, тайнымі нейкімі перамовамі, калі гэта ідзе на карысць беларусаў і беларусак, як зараз, так і ў далёкай будучыні. Як гэтаму супрадзейнічаць? Я думаю, што прасцей за ўсё супрадзейнічаць гэтаму, набіраць добрых людзей у спісы, у якіх вы ўпэўненыя, якія, калі гэта здарыцца, калі напішуць камусьці ці паспрабуюць завербаваць, гэтыя людзі прыйдуць да вас ці да іншага, напрыклад, да лідара спіса ці да кіраўніцтва Коордынацыйнай рады і раскажуць пра сітуацыю, а не будуць хаваць гэтага ці спрабаваць весці нейкую двайную гульню. Дякую. Добра, дякую. Дякую за адказ. Цяпер Лізавета Пракопчык, калі ласка, ваше пытанне Сергею Макару, калі ласка. Добрый дзень, Сергей, спадзяюся, вы мяне чуеце. Мне як бы агульнае пытанне, якое будзе потым таксама Геннадзю задана, і такое персанальнае да вашага спісу. Ці вы разумееце, што такое палітычная перадвыбарчая праграма, і як так сталася, што ваша праграма, менавіта спісу «Закон і парадак», дэтэкціт каля 80-90% што гэта было напісана праз выкарыстанне лінгвістычных мадэляў. Калі ласка, спадар Сергей, адказ, 1,5 хвіліны у вас ёсць. Значит, эту программу написал я лично за полночи. Не знаю, что там могло не понравиться. Я ее утром подредактировал. И таким образом я старался сформировать в этой программе непосредственно те видения, которые предлагают мои коллеги из списка, и свои личные взгляды, а также свои личные вопросы, и сформировать их очень коротко, лаконично, так, чтобы это было понятно избирателю и просто для восприятия. Поэтому я абсолютно вам гарантирую 100%, что это моя работа. И за полночи, и ничего другого я вам сказать не могу по этому поводу. Вот. Кроме меня никто в этом не участвовал. Мне помогали потом исправить некоторые детали и расшифровать сокращения. Больше ничего. Дякую за адказ, спадар Сергей. Цяпер ваша чарга. Калі ласка, ваше пытанне Геннадзю Манько. Геннадий, значит, я ознакомился с вашей программой, очень интересно. И должен сказать, что 16 пунктов из вашей программы совпадают с нашей программой в том или ином выражении. То есть в различной интерпретации, но тем не менее это так. 16 пунктов, это, согласитесь, много. Это не 1, не 2 и не 5. Соответственно, мой вам вопрос следующий. Как вы видите наше взаимодействие в реализации? Я бы, конечно, осветил эти пункты, но 16 это много. И у нас нет времени, поэтому как вы видите именно наше взаимодействие в реализации вот этих вот 16 пунктов, которые они совпадают в вашей и нашей программе соответственно, пожалуйста. Ну, я считаю, это хорошо, если есть совпадение, значит, как говорится, мы такие разные, но все-таки мы вместе. Цель у нас одна, и поэтому я всегда в своих выступлениях говорил, что вот это пикирование, которое происходит внутри разных структур белорусских, нам надо вот эти копья направить совместно против одного врага с одной целью и с выполнением основных задач, это освобождение нашей Белоруссии. Как мы можем действовать? Мы готовы действовать со всеми, кто разделяет наши взгляды и у кого совпадают эти цели и
скажем так, морально-волевые качества направлены в одну сторону, на свободу Беларуси, на белорусскость, на независимость. Поэтому, если у нас есть общие моменты, я считаю, что надо учитывать опыт всех присутствующих, независимо от того, нравится нам, не нравится кто-то, там молодежный, допустим, наступ в прошлом, да, как бы есть там у многих претензий, что они молодые, но активные. Я считаю, что надо использовать все ресурсы абсолютно со всеми, целенаправленно, общим кругом. Вот на этой площадке Координационный совет работает на одну цель. Поэтому, если мы готовы, разделяем общие цели и задачи, можем друг другу быть полезными в этом направлении, я считаю, мы все должны работать только на единую цель. И это самое главное будет противостояние режиму Лукашенко, потому что его задача работать именно на разделение. Разделяй и властвуй, как говорится, никто не отменял. Поэтому давайте будем смотреть, что-то есть общее, работаем, можем друг другу быть полезными, работаем. Спасибо. Дякую за гэты адказ. Старгінаць, цяпер крочым далей. Ваше пытанне Сергею Макару. Дякую. Ну, у меня питание такое, что у вас все-таки такой специфическая структура получается, она в большинстве состоит из представителей силовых структур, и которые в прошлом работали в Республике Беларусь. Понятно, вы для себя сделали выбор, перешли на сторону света. У меня вопрос практический. Смотрите, вот вся эта работа, она достаточно... В Координационном совете она в большей своей части именно касается гражданского пласта и работы с международными структурами, и донесения до международных структур именно такой больше политической составляющей, не специальной. Поэтому у меня стоит вопрос, есть ли у вас возможность, есть ли те люди, которые могут работать разносторонне, не замыкаясь на одном там, я не скажу, что просто кто-то писал протоколы, кто-то работал в ОМОНе, то есть более широкий спектр, который, касается именно гражданского общества. Спасибо. Хороший вопрос, Геннадий. Я отвечу просто и с практической стороны. Мы рассчитываем на то, что Координационный совет даст нам возможность реализовать все пункты нашей программы, так как мы будем не одни, а соответственно, ваша программа, другие программы. Кстати, у нас тоже совпадает 4 пункта. То есть я вам хочу сказать, что мы можем объединить усилия в исполнении и достижении своих целей. Далее, что касается работы. Мы профессионалы. Кто-то профессионал в какой-то отдельной отрасли, кто-то более профессионал в чем-то другом. У каждого из нашего списка есть высшее образование. Я думаю, это достаточная характеристика для того, чтобы ориентироваться в ситуации. Далее, как я уже сказал вам, многие из нашего списка отработали в системе по 15, 18, по 19 лет. Это говорит о том, что люди профессионалы. Это не говорит о том, что люди плохие или там хорошие. Давайте немножко абстрактно разговаривать. И я хочу сказать, что профессионализм, он говорит о том, что мы не согласны с диктатурой. Мы не согласны с действиями диктатуры, и мы не согласны с теми решениями, которые принимала диктатура на тот момент, когда мы работали. Поэтому мы ушли и заняли сторону народа, и мы будем отстаивать эту позицию. Кроме того, что нас профессионализм, он подталкивает нас к активным действиям. Мы не можем сидеть и ждать. С 2020 года, согласитесь, прошло уже 6 лет скоро, и ничего такого результативного, по сути, мы не видим. Поэтому я вынужден здесь перед вами оправдываться, ветеран спецназа, капитан, профессионал, и навязывать свою точку зрения, по сути, не конкретно вам, а высказывать о том, что мне необходимо активизировать какие-то действия для того, чтобы реализовать конкретные пункты нашей программы. Для этого нужен Координационный совет, чтобы объединить усилия. Я вижу это так. Сергей, калі ласка, цяпер ваше пытанне Лизавете Прокопчик. Лизавета, здравствуйте. Я, как уже сказал, я изучил вашу программу. Те вопросы, которые у меня есть, наверное, я сейчас задавать не буду. Есть то, что мне понравилось. Есть то, что я бы хотел
подработать. Но я вот что задам вам какой вопрос. В вашей программе в каждой главе есть название и расписано то, что вы хотите, и как вы это видите. Соответственно, у вас есть глава 1, глава 2, глава 3, 4, 5, за ней 6, 7, 8. Господар Сергій, скончився час на питання, ці вже зрозуміла. Я зрозуміла питання, подається сама. Але може продовжити. Калі ласка, вже на адказ не зміститься. Сподіваюся, що я правильно зрозуміла питання. Потім мені можете написати, калі не. Куди ділася 9 глава? Ось, так сталося. Іменно так, да. Я не... Так. Якби могу адказаць загадачна, могу адказаць праўду, загадачна тайны пратакол, але канешне ж гэта просто выпадкова здарылася, гэта абдрукоўка, там мусіла быць 9 глава, а не 10, мы не дапісалі одну частку, абавязкова гэта выправім. Елізавета, і ваше пытанне Геннадзю. Так, дзякую. З Геннадзём мы працавалі, як ужо Геннадзь адзначыў, таму у мяне пытанняў, канешне, было значна больш. Але першае пытанне такое ж, ці вы разумееце, што такое палітычная перадвыбарчая праграма, як вы гэта разумееце? А другое, я хутчэй за ўсё задам, чаму у вас не атрымалася за 2 гады, амаль 2 гады ў Каардынацыйнай радзе наблізіць стварэнне беларускай вызвольчай арміі? Стваралася міжведамственная камісія, ствараліся розныя іншыя документы, розныя іншыя прапановы, розныя іншыя рэзалюцыі, але ва ўсялякім разе я, як бы знаходзячыся нават унутры, не заўважыла ніякіх зменаў. Так, ласка. Ну, я сразу с последнего начну, то, что мне как бы близко, то, что касается этой работы. Ну, комиссия, которая была межведомственная, я считаю, что воспринято было очень неправильно многими, потому что вы считали, как я вижу из вашей деятельности, что комиссия эта должна была быть в рамках координационного совета. Эта комиссия была создана, было принято решение, в комиссию вошли представители офиса Светланы Тихановской и Объединенного переходного кабинета, плюс представители и нашей комиссии по национальной и региональной безопасности. Вопросы эти поднимаются, вопросы сложные. На самом деле это очень такая поступательная история, и мы работаем в этом направлении. Комиссия не прекратила свою работу, даже после того, как, ну, я вам скажу, что было принято решение отменить то решение по созданию этой комиссии, но я вот как руководитель комиссии по национальной и региональной безопасности даже не получил к себе обращения. Ну, по этому поводу. Так как я правопреемник после Клочко, ну, работа ведется, и работа продолжается. Это тонкая работа на сегодняшний день, да, ну, как бы в эти 5 лет здесь прошла большая трансформация в Евросоюзе, и очень было большое сопротивление вообще всего, что касалось вооружения. То, что я пытался объяснить, даже с Украиной, с поставки ей вооружений. На сегодняшний день уже мы рассматриваем, и Евросоюз рассматривает угрозу, допустим, для такой страны, как Эстония. И я считаю, если вдруг, не дай бог, какое-то развитие произойдет, движение со стороны Российской Федерации в эту сторону, то вопрос всех войсковых направлений с нами будет очень активно развиваться. То, что случилось с Украиной. Спасибо. Дякую яшчэ раз, што спрабавалі ўкласціся ў той час, які быў вызначаны. Такім чынам мы падыходзім да завяршэння нашай сённяшняй размовы. Што ж магу сказаць, што ў мяне склалася ўражанне, што вы маеце больш паразумення, ніж гатовасці да спрэчак, абы гэта выйшла да лепшага. У нас сёння першы эфір сярод тых, якія ў нас яшчэ запланаваныя наперадзе, і можам падвесці вынікі нашага галасавання. У спадарства мы сёння у гледачоў пыталіся, чый выступ найбольш пераканаўчы, і сярод тых, хто глядзеў і галасаваў, выбралі 58% Елізавету Пракопчык і спіс «Наступ». 23% прагаласавалі за Сергея Макара і законы і правапарадак, і 19% за Геннадзя Манько і рух «Воля». Я дзякую яшчэ раз за гэтую размову. Нагадваю спадарству, што перад непасрэдна выбарамі, якія стартуюць 11 траўня, будуць агульныя дэбаты, дзе будуць прадстаўнікі ўсіх 9 спісаў. Ну а сёння нашымі гасцямі былі Геннадзь Манько, спіс нумар 4 «Рух Воля», Елізавета Пракопчык, спіс нумар 6 «Наступ», а таксама з намі на відэасувязі Сергей Макар, спіс
номер 7 «Закон и правопорядок». Дякую, спадарства, еще раз, что завітали у нашу студию и провели гэтую размову. Гэта быў адмысловы проект Белсату, прысвечаны выбарам у каардынацыйную раду. На наступным тыдні ў сераду мы працягнем знаёміць вас з выбарчымі спісамі. Сёння для вас працавала Анастасія Русецкая. Добрага вечара і заставайцеся з Белсатом.